Ці верыш ты, што можна прасунуцца на 30 гадоў усяго за 30 хвілін і цалкам змяніць кірунак свайго фінансавага жыцця? У сённяшнім відэа доктар Лаір Рыбейра падзяліцца магутнымі парадамі, якія, калі будуць ужытыя, могуць паставіць цябе на шлях да багацця. З першых хвілін ты знойдзеш практычныя і трансфармуючыя ідэі, а ў канцы доктар Лаір раскрые каштоўныя парады, якія зробяць розніцу ў тваім шляху да багацця. Не прапусці ні в аднага моманту, кожная парада можа быць тым крокам, якога не хапала для твайго фінансавага паспеху. Мы не проста людзі, якія прахадзяць праз духоўны вапыт. На самай справе мы духоўныя істоты, якія жывуць у чалавечым досведзе. Мы знаходзімся на зямлі на пэўны перыяд, каб перажыць гэты чалавечы досвед. Мы прахадзім праз прыемныя моманты і праз іншыя, якія не такія добрыя. Невыпадкова мы нараджаемся са слязамі, бо ўжо разумеем цяжкасці, з якімі будзем сутыкацца на працягу жыцця. Гэта планета Зямля, а не рай, які мы імкнёмся жыць. Калі ты шукаеш шчасця 24 гадзіны ў суткі, 365 дзён у год, тады гэта не тое месца. Тут мы перажываем і моманты радасці, і менш шчаслівыя моманты – гэта частка існавання. Ёсць дні, калі мы адчуваем сябе выдатна, і іншыя, калі не так добра. І ты ўжо выдаеш, калі справы ідуць дрэнна, гэта не працягнецца вечна, усё палепшыцца, і калі ўсё выдатна, гэта таксама не будзе пастаянным, можа пагоршыцца. Жыццё, як і пірог, мае патрэбу ў розных інгрэдыентах, каб быць паўным. Давай ператворым твой дзень у нешта неверагоднае і дапаможам табе дасягнуць усяго твайго патэнцыялу. Табе спатрэбіцца усяго 30 хвілін гэтага практычнага і простага выдання, каб прасунуцца на 30 гадоў наперад і стаць мільянерам. Гатовы зрабіць розніцу ў сваім жыцці і жыцці сваёй сям'і? Тады пакажы сваю адданасць і напішы ў каментарах «Я стану багатым». Паўтары гэта «Я стану багатым». Калі я убачу твой каментар, я адрэагую сэрцам як знак таго, што ты на правільным шляху. Твой пошук відаў ужо паказвае, што ты асаблівы. Першы элемент, я б сказаў, гэта павага, якую ты маеш да сябе, гэта твая самаадзнака, гэта тое, наколькі ты сябе цэніш. Ніхто не можа даць тое, чаго ў яго няма. Ты не можаш прапанаваць любоў іншаму, калі не маеш любові да сябе. Ты не можаш падзяліцца мудрасцю з іншымі, калі не валодаеш гэтай мудрасцю для сябе. Таксама ты не можаш добра камунікаваць з іншым, калі не маеш яснай камунікацыі з самім сабой. Таму першае, што Бог жадае ад нас, гэта каб мы мелі самалюбства, каб цанілі сябе. У свеце гэта вядома як самаацэнка, гэта называецца самавобраз. І я прыношу табе добрую навіну. Самаацэнка і самавобраз не будуюцца з бетону, не зроблены з жалеза, яны фармуюцца словамі. Ніхто не прызначаны быць такім, як быў заўсёды. Мы – адзіныя істоты на планеце Земля, якія маюць здольнасць пераўзыходзіць. Пераўзыходзіць значыць пачаць спачатку. Неважна, што здарылася ў тваім дзяцінстве, неважна, які боль ты перажыў да гэтага моманту, тваё мінулае было неабходным, каб ты прыйшоў да гэтага пункту. Твая будучыня – гэта магчымасць дасягнуць таго, чаго ты жадаеш. Але калі ты не ўсведамляеш гэта, твая будучыня будзе толькі паўторам шаблона ў твайго мінулага. Якія шаблоны ёсць у тваёй сям'і, ад якіх ты хочаш вызваліцца, бо твая сям'я, як і ў кожнага чалавека, не ідэальная. Каб быць доктарам, трэба вучыцца медыцыны. Каб быць адвакатам, трэба вывучаць права і здаць экзамен. Каб быць журналістам, трэба вывучаць журналістыку. Але каб быць бацькам ці маці, трэба зрабіць толькі адно – мець сексуальны кантакт, і дзеці нараджаюцца. Такім чынам, бацькі, 99,99% выпадкаў не гатовыя выконваць бацькоўства, яны вучацца на памылках, якія робяць дзеці.
Твае бацькі рабілі памылкі з табой, як і іх бацькі рабілі памылкі з імі. Ты таксама дапусціў памылкі са сваімі дзецьмі, і твае дзеці будуць памыляцца з тваімі унукамі. Гэта частка шляху. Няма неабходнасці адчуваць віну за гэта, бо так працягваецца жыццё. Мы вучымся на памылках. З другім дзіцем ты ўжо робіш менш памылак, з трэцім яшчэ менш, пры умове, што ты спынішся і падумаеш пра тое, што робіш няправільна. Другі кампанент жыццёвага пірага – гэта камунікацыя. У эпоху сельскай гаспадаркі светам кіравалі тыя, хто валодаў зямлёй, памешчыкі, і гэта працягвалася ўсё жыццё. У эпоху індустрыі ўлада перайшла ў рукі тых, хто валодаў капіталам, грызен, хто меў грошы. Мае сябры, валюта змянілася, і многія людзі яшчэ гэтага не зразумелі. Сённяшняя валюта – гэта веды. Ты можаш быць багатым або бедным у ведах, аднак веды маюць каштоўнасць толькі тады, калі іх практычна ўжываюць, калі яны перадаюцца ад аднаго розуму да іншага. Гэта перадача ведаў з аднаго мозгу ў іншы адбываецца праз дыялог, праз камунікацыю. Таму камунікацыя стала асноўнай як для асабістага паспеху, так і для прафесійнага. І гэта ў прыродзе чалавечага духу развівацца. Ты ніколі не знойдзеш таго, хто скажа: «Я прыйшоў сюды папрасіць ласкі, каб пагоршыць сваё жыццё, бо яно занадта добрае». Гэта уласціва чалавечай натуры расці і развівацца. Ты дасягнеш сваіх мэт, хачаш здаць экзамен, потым атрымаць адукацыю, знайсці працу, атрымаць павышэнне, адкрыць сваю ўласную кампанію. Так ты заваёўваеш рэчы ў жыцці. Гэта частка працэсу. Я пакажу табе мадэль дыялогу, якую распрацаваў. Камунікацыя дзеліцца на 3 узроўні. Першы ўзровень я называю рот-вуха, другі – мозг-мозг, і трэці – сэрца-сэрца. Спачатку растлумачу важную розніцу. Чуць і слухаць – гэта не сінонімы. Ты чуеш вушамі, але слухаеш мозгам. Ці здаралася з табой, што ты ў рэстараны просіш афіцыянта прынесці газаваную ваду, а ён прыносіць негазаваную, або просіш адно, а ён прыносіць іншае. У гэты момант афіцыянт працаваў на ўзроўні першага. На ўзроўні першага ніхто не атрымлівае павышэння. На ўзроўні першага ты не заваёўваеш людзей. На ўзроўні першага ты не рухаешся наперад у жыцці. Ацэнка, якую ты атрымаў у школе, не мае вялікага значення, бо школа дае інфармацыю, а жыццё патрабуе кампетэнтнасці для дзеяння. Тое, што падае на экзамене, не заўсёды тое, што падае ў жыцці. Калі ты паглядзіш у сваім горадзе, убачыш людзей, якія былі выдатнымі вучнямі, але сёння згубіліся ў жыцці. А таксама убачыш тых, хто быў сярэднім студэнтам, але сёння яны вялікія бізнесмены. Чаму так адбываецца? Таму, што апашнія навучыліся камунікаваць з светам, магчыма, нават інтуітыўна, яны зразумелі моц камунікацыі. Дык вось, калі ты мне дазволіш, я пачну вывучаць гэтую мадэль. Першы ўзровень – рот-вуха, другі ўзровень – мозг-мозг, трэці ўзровень – сэрца-сэрца. Дазволь зрабіць адну заўвагу. Мы можам дасягнуць сэрца людзей, прайшоўшы спачатку праз іх мозг. Калі ты працуеш у дыялогу першага ўзроўню, нічога не адбываецца. Гэта як бацька, які прамаўляе пропаведь сыну, уваходзіць у адно вуха, а выходзіць у другое. І бацька не разумее, што гаварыць гэта ўжо 5 гадоў і без выніку. Наадварот, сын нават становіцца больш бунтаўным ад пастаянных паўтораў, а бацька не разумее, што гэта не дыялог, а маналог, і ён гаварыць у паветра, бо словы уваходзяць у адно вуха, а выходзяць праз другое. Бацькава ўзросце 45 гадоў, маціва ўзросце 45, якія размаўляюць з сынам ва ўзросце 15, павінны зразумець, што падлетак у 15 гадоў ніколі не меў 45, але маціва ўзросце 45 ужо была падлеткам у 15 гадоў. Таму роля бацькоў спусціцца на ўзровень падлетка, каб камунікацыя адбылася. Шлях
зразумець чалавека, зразумець яго выклікі, зразумець, адкуль ён ідзе і чаму дзейнічае такім чынам, і толькі потым ты зможаш прыняць яго і дасягнуць яго сэрца. Я магу мець зносіны з вамі толькі тады, калі наш дыялог будзе для вас цікавым, няма іншага спосабу. Мне трэба заўважыць, што выклікае ваш інтарэс, і пачаць гаварыць пра тое, што прыцягвае вашу увагу. Гэта азначае, што я павінен прыстасаваць сваю камунікацыю да вашага інтарэсу, а не да майго. Гэта як афармленыя вітрыны маёй крамы не згодна з маімі перавагамі, а з густам кліента, якога я хачу прыцягнуць. О, але у мяне ёсць крама, і моя швагерка дызайнер інтэр'еру, і яна зрабіла вельмі шыкоўнае афармленне. Які тип тавару ты прадаеш? Я прадаю папулярныя прадукты. Тады ў цябе ёсць праблема. Той, хто спадабаўся вітрыны, заходзіць, але не знаходзіць тое, што хоча. Бо той, хто зачараваны шыкоўнай вітрынай, хоча купіць нешта раскошнае, а той, хто купіў бы твае тавары, бачыць вітрыну і не адчувае сябе зручна, каб увайсці, тая цудоўная работа, якую зрабіла твая швагерка як дызайнер, шкодзіць твайму бізнесу. У дыялогу, у камунікацыі нам трэба крыху змяніць тую фразу, якую ты ведаеш, але якая не з Бібліі. Калі я скажу, ты скажаш, гэта у Бібліі, але гэта не так. Фраза гучыць так: рабі іншым тое, што хочаш, каб рабілі табе. На самай справе, гэта не зусім так. Правільна было б: рабі іншым тое, што яны хацелі б, каб рабілі ім. Калі я запрашу цябе на вячеру ў свой дом, я не падам табе сваю любімую страву, бо, магчыма, табе яна нават не падабаецца. Я запытаю, што табе падабаецца? Калі я хачу парадаваць кагосьці ў дыялогу, мне трэба ўлічыць тое, што гэтая асоба хача пачуць. І пачаць з гэтага, а не з таго, што я хачу перадаць. Я хачу, каб ты зразумеў гэта. Рабі іншым тое, што яны хацелі бы, каб рабілі ім. Гэта добра ілюструе тое, што адбываецца з намі. Я хачу паказаць табе свой пункт гледжання, але не турбуюся пра тое, як ты яго прымеш. І што адбываецца? Прырода размясціла нашы вушы на адным узроўні, і тое, што ўваходзіць у адно вуха, выходзіць праз другое. Такім чынам дыялог ператвараецца ў маналог. Каб сапраўдны дыялог адбыўся, мне спачатку патрэбна моцнае пасланне. Ты працягнеш мяне слухаць толькі тады, калі будзеш атрымліваць асалоду ад таго, што я кажу, мне трэба мець нешта важнае, каб падзяліцца. Гэта першы момант. Другі, мы павінны размаўляць метафарычна. Як Ісус навучаў, Ён навучаў праз гісторыі. Як Ісус мог навучыць пра духоўны свет тым, хто знаходзіцца на зямлі. Выдаеш, што ён рабіў. Ён выкарыстоўваў метафары, расказваў прытчы, гісторыі. Калі я распавяду табе гісторыю, ты не зможаш аспрычыць, бо гэта апавяданне, і ў яго я змяшчаю тую ідэю, якую хачу перадаць табе. Аднойчы быў карабель вялікага значення, бо перавозіў золата, і раптам яго рухавік зламаўся. Уладальнік карабля сказаў: спыніце ўсё, прывядзіце лепшага механіка ў рэгіёне. Яго прывялі, ён працаваў цэлы дзень, але не змог адрамантаваць рухавік. Ён сказаў: спыніце ўсё, паклічце лепшага інжынера-механіка з суседняй краіны. Яго прывялі. Ён працаваў 2 дні, але таксама не змог адрамантаваць рухавік. Ён сказаў: спыніце ўсё, знайдзіце і прыведзіце на верталёце таго, хто пабудаваў гэты механізм карабля. Яны шукалі, знайшлі чалавека і прывялі разам з памочнікам. Яны спусціліся на верталёце на карабель, пайшлі ў машыннае аддзяленне, слухалі гукі трубаправодаў, дакрануліся да труб, і ў куце была чырвоная клапан. Ён спытаў у памочніка: у цябе ёсць малаток? Так, ёсць. Дай мне. Ён узяў малаток, ударыў па клапаны, адключылі сістэму, і рухавік зноў пачаў працаваць ідэальна. 3 мужчын, якія працавалі над рамонтам, адправілі свае рахункі. Першы, які працаваў 1 дзень, адправіў рахунак на 500.
Другі, які працаваў 2 дні, паслаў рахунак на 2000, па 1000 у дзень, бо яго паслуга была больш спецыялізаваная, і чалавек, які ударыў малатком, адправіў рахунак на 10 000. Уладальнік карабля сказаў: «Я заплачу, бо ён адрамантаваў мой карабель, але заплачу толькі пры умове. Ён павінен мне растлумачыць, чаму спагнаў 10 000». Чалавек тады адправіў запіску, якая казала: «За тое, што ударыў малаткам, 1 рубель. За тое, што ведаў, дзе ударыць, 9099». Бачыш, як цікава. Уяві, што мы абыдаём, і я расказваю табе гэтую гісторыю. Мы размаўляем падчас абеду, а потым ты ідзеш у свой офіс, думаючы наняць мяне ў якасці кансультанта для сваёй кампаніі. Ты пытаеш: «Колькі каштуе твая паслуга?» І я кажу высокую цану. Замест таго, каб сказаць, што гэта дарага, ты думаеш: «Гэты чалавек ведае, дзе ударыць малаткам». Я падрыхтаваў тваю сведамасць да майга выступлення, бо калі распавядаеш гісторыю, крытычны розум памяншаецца, і ты ўстаўляеш паведамленне разам з апавяданнем, робячы яго часткай псіхалагічнай структуры. Трэці крытычны момант у дыялогу – выкарыстанне адпаведнай мовы. Ці здаралася, што ты быў у лекара, і ён пачынае выкарыстоўваць тэхнічныя тэрміны, якія разумее толькі ён. Потым ты вяртаешся дадому, і твая сям'я пытаецца: «Ну што з табой? Што сказаў лекар?» І ты адказваеш: «Я нічога не зразумеў з таго, што ён сказаў». Гэты лекар не дзейнічае разумна. Ён павінен мець зносіны так, каб пацыент зразумеў. Сама Біблія згадвае, што калі ты не гаворыш на мове таго, хто слухае, гэта ўсё роўна, што гаварыць у паветра. Яшчэ адзін важны момант. Гэта ўспрыманне. Адно тое, што ты перадаеш, іншае тое, што іншы ўспрымае. Ты прадавец? Так. Добры прадавец, выдатны. А як ідуць продажы? Вельмі дрэнна. Тады, магчыма, ты не добры прадавец. Магчыма, твая мова не адпавядае. Магчыма, тваё пасланне недастаткава мацнае. Ці ты не выкарыстоўваеш сродкі метафары гісторыі. Калі ты працуеш над дыялогам такім чынам, у канцы чалавек адчувае сябе запрошаным удзельнічаць у тваіх ідэях. Ён адчувае сябе як сын, калі бацька выдае, як весці дыялог з ім. Калі дыялог заканчваецца, сын адчувае жаданне паспрабаваць тое, што прапануе бацька, каб убачыць, ці спрацуе гэта ў жыцці. Нас ацэньваюць па 4 аспектах. Па тым, што мы робім. Можаш не сумнявацца. Сустрэўшы незнаёмца на вечарыне, праз 5 хвілін ён спытае: «Чым ты займаешся ў жыцці? Якая ў цябе прафесія?» «Маю 2 муляраў, пабач». Падыходжу да першага і пытаюся: «Чым ты займаешся ў жыцці?» Ён адказвае: «Я муляр, кладу цагліну на цагліну». Потым падыходжу да другога муляра, які побач, і пытаю тое ж самае. Ён адказвае: «Я муляр, я будую Маракана, найбуйнейшы стадыён у свеце, які застанецца для нашчадкаў». Я хачу, каб ты зразумеў, што абадва робяць адну і тую ж працу. Але другі доўга мулярам не застанецца, хутка ён будзе ўласнікам сваёй справы, бо ён не проста кладзе цагліны, ён будуе Маракана. Дык вось, звярні ўвагу, калі нехта пытаецца, чым ты займаешся, табе варта адказваць так, каб падкрэсліць каштоўнасць твайго укладу ў свет. Калі хочаш удасканаліць свае навыкі камунікацыі, вызнач, чым ты займаешся, такім чынам, каб гэта мела значэнне для сусвету. Другі момант. Цябе ацэньваюць па знешнім выглядзе. Гэта не толькі значыць быць добра апранутым, але і апранутым адпаведна сітуацыі. Ты не чакаеш, што ўбачыш урача ў майцы, а хутчэй кагосьці ў белым халате, магчыма нават са стэтаскопам на шыі.
Калі сустракаеш урача ў такім выглядзе, ён прадстаўляе архетып белага колеру. Калі мы думаем пра анёлаў, яны апрануты ў белае, белы колер мае сімвалізм гаючага. Проста ўбачыўшы урача ў белым халате, ты ўжо пачынаеш адчуваць сябе лепш, нават перад тым, як атрымаеш рэцэпт або прайдзеш абследаванне. Ты, напэўна, чуў, што для дасягнення багацця і дабрабыту неабходна візуалізаваць і сцвярджаць гэтае жаданне, пакуль яно не стане мацнай сілай, здольнай прыцягнуць яшчэ большую багацце. Дык вось, пракаментуй прама зараз: «Я хочу быць багатым». Так, гэта проста, напішы «Я хочу быць багатым» у каментарыях. Гэта дзеяны пакажа, што ты сапраўды адданы шляху да багацця. Трэці момант: цябе ацэньваюць па тым, што ты кажаш. Пакуль ты застаешься моўчкі, ніхто не можа сказаць, ці мудры ты. У момант, калі ты адкрываеш рот і кажаш нешта непрыдатнае, ужо няма шляху назад. Таму часта неабходна стрымаць свае славы, бо калі ты сказаў нешта недарэчнае, гэта нельга адмяніць. І нарэшце цябе ацэньваюць не толькі па тым, што ты кажаш, але і па тым, як ты гэта выказваеш. Я мог бы запрасіць сюды іншага чалавека, каб ён сказаў роўна тое, што я кажу, і прэзентацыя магла б быць значна лепшай ці значна горшай, бо галоўнае не толькі змест, але і тое, як яго перадаць. Магчыма, ты ведаеш такую фразу «спявак важней за песню». Калі у цябе ёсць любімы спявак, і ён спявае песню, якая цябе натхняе, тая ж песня, выканана якімсьці, хто табе не падабаецца, будзе мець зусім іншы ўплыў. Такім чынам, нас ацэньваюць па тым, што мы робім, як мы выглядаем, што мы кажам, і таксама па тым, як мы гаварым тое, што гаварым. І ў гэтай частцы размовы пра тое, як мы гаварым, уваходзіць мадэль, якую я абмяркоўваю з табой. Я ўжо сказаў, што торт жыцця мае шмат інгрэдыентаў. Мы пачалі гаварыць пра самаацэнку, а цяпер разглядаем камунікацыю і дыялог. Дазволь мне крыху распавесці пра іншыя аспекты. Нешта важнае для цябе, малады чалавек, які слухае нас. І гэта датычыцца маладых усіх узрастаў, бо маладосць – гэта выбар. Тое, што я буду рабіць у жыцці, яшчэ наперадзе. Я ўжо дасягнуў шмат чаго, але яшчэ здзейсню шмат больш. Калі я засяроджваюся на тым, што яшчэ дасягну, маё цела не старэе, яно захоўвае энергію маладосці. Дык вось, вызначай мэты. Усе вы чулі пра пясочны гадзіннік, праўда? Той гадзіннік з пяском. Пясок, які яшчэ не выпаў, уяўляе будучыню. Той, што выпадае, гэта цяперашні момант. А той, што ўжо выпаў, гэта мінулае. Дазволь мне засяродзіцца крыху на цяперашнім моманце. Ведаеш, чаму цяперашні момант называецца падарункам? Ці задумваўся ты калі-небудзь пра гэта? Таму што гэта падарунак Бога. Неважна, дзе ты знаходзішся, гэта тут. Неважна, каторая гадзіна, гэта зараз. Ці заўважыў ты, што тваё жыццё – гэта пастаяннае тут і зараз. Неважна месца, гэта тут. Неважна час, гэта зараз. Жыццё – гэта вечнае тут і зараз. Гэты тут і зараз – наш падарунак. І менавіта ў гэты момант ты сапраўды жывеш. Калі ты не можаш застацца ў тут і зараз, гэта як кот, які ходзіць па гарачай жалезнай даху, адчуваючы толькі павярхоўную цяпло жыцця. Шмат хто так і жыве, зняволены тэхналогіяй. Гадзіннікі, тэлефоны, якія пастаянна звіняць, і чалавек ужо не жыве ў дадзены момант. Пасля гэтага ён скардзіцца, што хварэе, стамлёны, не можа дабра спаць. Яны страцілі здальнасць жыць момантам, быць прысутным у тут і зараз. Але вернемся да нашага пясочнага гадзінніка. Пясок, які яшчэ не выпаў, уяўляе будучыню. Той, што выпадае, цяперашні момант, а той, што ўжо выпаў, мінулае. Ты навучыўся, і гэта праўда, што мінулае стварае цяперашні момант, а цяперашні момант фармуе будучыню. Гэта правільна. Аднак Эйнштейн даказаў, што час нелінейны, ён не ідзе прамой лініяй. Зараз я пакажу табе, што будучыня таксама ўплывае на цяперашні момант, і што цяперашні момант мае сілу ператварыць мінулае. Давайце паглядзім.
Калі ты купіш у панядзелак падарожжа вакол свету праз месяц, магу запэўніць цябе, што гэты панядзелак ужо стане больш вясёлым. Засталася 30 дзён, 29, 28, 27. Ты чуў той выраз, які кажа: часам чаканне свята лепшае за само свята. Памятаеш тое каляднае застолле, якое ты рыхтаваў з вялікай асцярожнасцю, планаванае месяцамі, але ў момант застолля два сватаў пачалі спрачацца і сапсавалі вечар. Чаканне таго застолля было нашмат лепш, чым само застолле. Што адбываецца? Калі у цябе ёсць мэты на будучыню, цяперашні момант становіцца больш захапляльным, бо ты ведаеш, што паідзеш у падарожжа праз 30 дзён, праз 29, праз 28. Калі ў цябе няма бачання будучыні, наркотыкі могуць цябе перамагчы. Усе нарказалежныя, якіх я сустракаў і лячыў, страцілі ўяўленне пра будучыню, жывуць так, быццам заўтрашняга дня не існуе, веручы, што ёсць толькі зараз. Хто так думае, не турбуецца пра наступствы какаіну, марыхуаны ці гераіну для свайго цела, бо страціў перспектыву будучыні. Таму, спадзяюся, ты зразумееш, што будучыня непасрэдна ўплывае на цяперашні момант. Цяпер я пакажу табе, як сучаснасць можа пераўтварыць мінулае. Я праводжу трэнінг на выходныя ў гасцініцы на ферме. Людзі з усяго Бразіліі прыязджаюць прыняць удзел. Адна жанчына падышла і сказала: «Доктор Лаір, я тут таму, што перажываю развод, і мне сказалі, што ваш курс дапамагае умацаваць эмоцыі, таму я вырашыла удзельнічаць». Яна падзялілася сваёй гісторыяй. Я замужам больш за 25 гадоў, і мы з мужам вырашылі па уласным жаданні не мець дзяцей. Мы абодва працуем у транснацыянальных кампаніях. Ён падарожнічае з панядзелка па пятніцу для сваёй кампаніі, і я таксама падарожнічаю з панядзелка па пятніцу для сваёй. Па пятніцах вечарам мы збіраліся разам і ехалі на нашу дачу, дзе праводзілі пятніцу вечарам, суботу, нядзелю і вярталіся ў панядзелак раніцай. Мая цётка, якая мяне выхавала і жыла ў Еўропе, прыехала наведаць нас у Бразіліі. Я завезла яе правесці выходныя на дачы. Яна перажыла сардэчны прыступ і памерла там, і з таго часу ў мяне не было сілы вярнуцца на дачу. Мой муж з другога боку працягвае ездзіць туды кожную пятніцу. Паколькі ён падарожнічае падчас тыдня, а я больш не еду на дачу, мы не бачымся ні на тыдні, ні на выходных. Мы пачалі аддаляцца і цяпер знаходзімся ў працэсе разводу. Я спытаў: «Але чаму вы больш не ездзіце на дачу?» І Яна адказала: «Таму што моя цётка памерла там». Тады я сказаў: «Але менавіта таму. Ваша цётка прыехала з Еўропы, каб падарыць вам гэты падарунак памерці на дачы і паказаць, наколькі вы важныя для яе. Гэта мае вялікі сімвалізм, Яна выбрала быць побач з вамі ў гэты момант». Пакуль я гаварыў, Яна працягвала глядзець на гадзіннік задумліва. І што здарылася? Яна вярнулася наведваць дачу і дагэтуль замужам за сваім мужам. Я не змяніў факт таго, што яе цётка памерла на дачы, але змяніў праз дыялог яе інтэрпрэтацыю пра смерць цёткі ў тым месцы. Я не магу змяніць мінулае нікога, але хачу, каб ты зразумеў, што ўсё, што здарылася з табой, адбылася па неабходнасці, магчыма, нават духоўнай, нешта, што магло прывесці цябе да сучаснасці. Тваё мінулае было і застаецца патрыбай, якая выявілася, каб ты прыйшоў сюды. Яно вядомае, ты ведаеш, што прайшоў. А вось будучыня – гэта магчымасць, і яна застаецца невядомай да таго моманту, пакуль ты не вырашыш, чым яна будзе, бо ты маеш уладу ствараць сваю будучыню. Мы адзіныя істоты на планеце Зямля, якія валодаюць здольнасцю планаваць будучыню. І мая прапанова засярадзіцца на будучыні, бо менавіта там ты правядзеш астатак свайго жыцця. Ты не будзеш жыць у мінулым. Прабачэнне перад тым, як быць жэстам любові, з'яўляецца актам інтэлекту. Толькі навукі не прабачаюць. Я не прабачу свайго бацьку за тое, што ён зрабіў.
Дзе зараз твой бацька? Ах, ён ужо памёр. Ты думаеш, што ён будзе страчваць сон з-за гэтага? Той факт, што ты не прабачыш, як прыняць атруту, спадзеючыся, што іншы адчуе наступствы. Гэта не здаецца абсурдным. Калі я захоўваю крыўду супраць свайго бацькі ці маці, гэта адбіваецца на ўсіх мужчынах і жанчынах, якіх я сустрэну. Гэта паўплывае на маё жыццё. Кожны раз, калі я буду мець зносіны з мужчынам, я буду успамінаць пра свайго бацьку і мець праблемы. Кожны раз, калі сустрэну жанчыну, я буду думаць пра сваю маці і таксама мець цяжкасці. Таму, калі ты прабачыш свайго бацьку і маці безумоўна проста за тое, што яны твае бацькі, незалежна ад іх дзеянняў, гэта ўсё пераўтварае. Я не кажу, што ты павінен узяць іх жыць з сабой, гэта не тое. Ты можаш проста сказаць: тое, што ты зрабіў, было няправільна, але я цябе прабачаю. Павер твае бацькі зрабілі лепшае, што маглі з тым, што ведалі, яны не зрабілі лепш. Таму, што не мелі неабходных ведаў, яны не ведалі таго, чаго не ведалі. Калі ты прабачыш, гэта змяняе ўсё, пераўтварае тваю энергію, тваю здольнасць дабравыцтваваць. Калі ты нясеш крыўды з мінулага, гэта блакуе тваю будучыню. Ты губляеш зрок на будучыню, бо крыўда перашкаджае табе прасувацца наперад. Не мае значення, што яны зрабілі ці не зрабілі. У той момант, калі ты прабачыш, тваё сэрца адкрываецца, і гэтае абнаўленне прыносіць новую надзею. Тваё падарожжа ў жыцці становіцца незабыўным, ствараючы мяжу паміж да і пасля. Калі ты глядзеў гэта відэа да гэтага моманту, пракаментуй. Гэта сакрэт жыцця. Пракаментуй гэта сакрэт жыцця. Калі я ўбачу твой каментар, я даведаюся, што ты глядзеў усё відэа, і гэта пакажа, што ты настойлівы і цярплівы чалавек. Ты бліжэй да паспеху, чым тыя, хто спыніўся на сярэдзіны відэа. Цяпер я ўяўляю, што ты хачаш пашырыць свае веды яшчэ больш, праўда. На тваім экране з'яўляецца відэа, дзе я навучу цябе, як выйсці з беднасці і дасягнуць багацця за 6 месяцаў. Націсні і глядзі зараз.